Вырак у справе падрыву цягніка пад Талучыном, новы мост у мастах і стужка разгаду, як пасварыліся прарасійскія і лукашэнкаўскія актывісты. На Белсаце падсумавання падзей у суботы я, Алесь Залеўскі, шчыра вітаю спадарства і ад імя рэдакцыі прашу паставіць лайк нашай трансляцыі, калі вам гэта бяспечна. Гэта вельмі нам дапаможа ў прасоўванні навінаў па-беларуску і без цэнзуры. У Беларусі новы і даволі рэдкі інфармацыйны феномен. Прарасійскія актывісты, якіх доўгі час лічылі недатыкальнымі, раптам трапілі пад агонь крытыкі дзяржаўнай прапаганды. Прычына сімвалічная – георгіўская стужка, якая для Расіі зрабілася галоўным знакам перамогі, а ў Беларусі выклікае раздражненне нават у Лукашэнкі. Руслан Ігнатовіч з падрабязнасцямі. Упершыню за доўгі час прарасійскія актывісты Беларусі апынуліся пад шквалам крытыкі не з боку дэмакратычных сілаў. Начала появляться некая группа людей, очень странных людей, которые все не так. То мова не нравится, то язык не нравится, то указатели не нравятся, то перекрестки не нравятся. Ольга Бондарова і Эльвіра Мірсалімова, вядомыя праваднікі расійскага імперыялізму, трапілі пад агонь лукашэнкаўскіх прапагандыстаў. Причина – георгиевская стужка. В этом году они подняли просто гвалт по поводу георгиевской ленточки, символов и так далее. У сучаснай Расіі георгіўская стужка – афіцыйны і галоўны сімвал перамогі Савецкага Саюзу над Трэцім Райхам, а заадно і сімвал агрэсіі супраць Украіны. У Беларусі акурат з 2014 года, пасля акупацыі Крыму, стужку пастанавілі замяніць на чырвона-зялёныя бутаньеркі з кветкай яблыні. Цяпер жа група прарасійскіх актывістаў пачала інфармацыйную кампанію за вяртання георгіўскай стужкі ў афіцыйны парадны абарот. І гэта выклікала палітычнае раздражненне афіцыйнага Менску. Першы раз гэтую тэму Лукашенка закрануў 29 красавіка ў Волгограде, гледзячы ў вочы Путіну. Я поинтересовался историей. Советую, вот возьмите, пусть вам дадут историки всю информацию георгиевской ленточки. Поэтому мы это не отрицаем, хотя своеобразная все-таки история этой георгиевской ленточки. Гістарычна ж георгіевская стужка не мае наўпроставага дачынення да другой сусветнай вайны. Сімвал пад гэтую назвай узнік у 18 стагоддзі як частка ўзнагароды Расійскай імперыі, ордэну Святога Георгія. У савецкі час увялі падобную, але іншую стужку – гвардзейскую. Аднак у 2005 годзе ў Расіі аднавілі імперскі сімвал – георгіўскую стужку, спрабуючы стварыць уніфікаваны знак перамогі для постсавецкай прасторы. Пазней яна зрабілася адметным элементам акупацыйных сілаў у Крыме і на Донбасе, а з 2022 года сімвалам паўнамаштабнай вайны супраць Украіны. Другі раз на тэму георгіўскай стужкі Лукашенка выказаўся 2 траўня ў Менску у прысутнасці губернатара Астраханскай вобласці Ігора Бабушкіна і амбасадара Расіі ў Беларусі Барыса Грызлова. Хотите с ленточками? Я ему сказал, пожалуйста. Хотите с нашими, вы знаете, этими ленточками, пожалуйста. Кто как хочет, правильно? Мы же свои люди, мы же не носим свастики, как в Украине. Тут Лукашенко паўтарае маскоўскую прапаганду пра нацызм ва ўкраіне. Але ці дапаможа гэта пазбегчы яшчэ большага падпарадкавання Крамлю? Лукашенко вымушаны, відаць, пад гэтым ціскам нейкім чынам апраўдвацца, бо пераходзіць на гэтую стужку ён не жадае. Не столькі, бо яго там турбуе гісторыя гэтай стужкі. Я думаю, што гэта пытанне другаснае. Якраз такі яго турбуе, што гэта будзе ўспрынята і ў тым ліку на захадзе, дарэчы, будзе ўспрынята як тое, што Беларусь, што ягоны рэжым страчвае апошнія рысы самастойнасці. З боку дзяржаўнай прапаганды цяпер гучаць адкрытыя пагрозы пакараць прайдзісветаў. Ад Мірсалімавай да Бондаравай прарасійскія актывісты падлягаюць высмейванню. Раней ім ужо прысуджалі сотні. Ці дойдзе гэтым разам справа да арыштаў? Руслан Ігнатовіч, Белсат.
Трох палітвязняў прысудзілі да працяглых тэрмінаў зняволення нібыта за спробу падрыву цягніка ў Талачынскім раёне. Фігурантаў затрымалі яшчэ ў верасні 2023-го, і толькі цяпер стала вядома. Летась у снежні Менскі гарадскі суд прызнаў іх вінаватымі ў замаху на тэрарыстычны акт. Беларус Іван Бародзіч атрымаў 11 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Яшчэ аднаму нашаму суайчынніку, Барысу Пухальскаму, прысудзілі 25 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Украінца Івана Ліхалата засудзілі на 20 гадоў. Апроч спробы тэракту, фігурантаў абвінавацілі ў сувязях з украінскімі спецслужбамі і ўдзеле ў дзеяннях, якія маглі паставіць пад пагрозу нацыянальную бяспеку Беларусі. Спачатку рашэння ў справе вынесла суддзя Анджэла Касцюкевіч, вядомая вердыктамі ў палітычных працэсах. Паводле Генеральнай пракуратуры Вярхоўны суд напярэдадні пакінуў вырак фігурантам справы без зменаў. Сёння ва ўсім свеце адзначаюць Дзень свабоды друку. Так, некалі медыі былі толькі друкаванымі. У гэты дзень праходзяць канферэнцыі, акцыі салідарнасці і ушанавання журналістаў, якія пацярпелі за сваю прафесійную дзейнасць. У нашай краіне свабода прэсы знаходзіцца пад пастаянным прыцэлам уладаў, якія ўсяляк намагаюцца прэзентаваць сваю прапаганду у выглядзе журналістыкі. Але наколькі актыўна чыноўнікі і сілавікі Лукашэнкі знішчаюць свабоду слова ў Беларусі, настолькі ж аддана нашыя калегі працягваюць шукаць праўду і аддзяляць навіны ад фэйкаў. Андрэй Сульжыц. Уплыў штучнага інтэлекту, вольны распаўсюд інфармацыі і незалежнасць медыяў. Такім тэмам прысвяцілі сёлетні сусветны дзень свабоды прэсы. Паводле генеральнага сакратара ААН Антоніу Гутэрыша, свабода людзей залежыць ад свабоды прэсы. Аднак сёння журналістыка сама знаходзіцца пад пагрозаю. Важной угрозой для журналистики сегодня в Европе является дезинформация, которая конкурирует с ними за внимание аудитории и пытается манипулировать аудиторией. Старшыня Еўрапейскай рады Антоніу Кошта заклікаў тэрмінова падтрымаць незалежную прэсу. Паводле яго, значнае скарачэнне фінансавання правакуе глыбокі крызіс ува ўсёй сферы. Условия для работы журналистов во многих странах ухудшаются. Давление политиков, давление бизнеса и, что самое, наверное, сложное, что и геополитика этому не то, что не помогает решать эту проблему, а как раз все наоборот. Журналісцкая прафесія сёння адна з найбольш небяспечных. У шмат якіх краінах журналістаў пераследуюць, затрымліваюць, прымушаюць маўчаць ці нават забіваюць. Обстреливают. В Европе речь идет, конечно же, прежде всего о Беларуси, о России, о Турции. В этих странах работать сложнее всего. Азербайджан. У Беларусі пра свабоду прэсы ўжо даўно гавораць у мінулым часе. Журналист. Цягам свайго існавання рэжым пераследаваў вольнае слова, а пасля 2020 года дзясяткі незалежных медыяў закрытыя і прызнаныя экстрэмісцкімі. Сотні журналістаў прайшлі праз рэпрэсіі, частка вымушана з'ехала за мяжу. У меня есть самое главное предложение для всех коллег, которые там еще остались. Если возможно им уехать работать журналистами извне для своей же страны, там, где более безопасно. Внутри риск, он сегодня возрос, я не знаю, до самого-самого красного максимального уровня. Сёння ў Беларусі дзень свабоды прэсы сустракаюць за кратамі прынамсі 40 журналістаў. Сярод іх Ірына Слаўнікова, Кацярына Андрэева, Павел Мажэйка ды іншыя нашыя калегі. Андрэй Сульжыц, Белсат. Чакаем вельмі нашых калегаў на свабодзе. 3 траўня яшчэ адна важная дата. Роўна 234 гады таму Сойм Рэчы Паспалітай ухваліў Канстытуцыю, першую ў Еўропе і другую ў свеце пасля амерыканскай. Гэты дакумент быў сапраўднаю прававою рэвалюцыяй для свайго часу, заклаўшы падмурак грамадзянскіх правоў, падзелу ўладаў і абароны дзяржаўных інтарэсаў. Гэта была асобная аперацыя з боку ліберальных прадстаўнікоў паслоў ВКЛ, якія удзельнічалі ў распрацоўцы Канстытуцыі, каб даказаць усім іншым паслам ВКЛ, што гэта будзе карысна, што мы спачатку прымем Канстытуцыю, дзе будуць пазітыўныя рэформы, дзе адменіцца ліберум вета, дзе ўвядзецца нармальны ўрад, а ўжо пазней дададзім туды гісторыю пра Вялікае княства Літоўскае. Урачыстасці з нагоды прыняцця Канстытуцыі адбыліся ў Варшаве. На запрашэнне прэзідэнта Польшчы Анджэя Дуды удзел у афіцыйных мерапрыемствах прымае і дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў на чале з Паўлам Латушкам.
Удзел прадстаўніка дэмакратычных сіл Беларусі аб'яднанага пераходнага кабінета ва ўрачыстасцях з нагоды Дня Канстытуцыі 3 мая ў Польшы з'яўляецца з аднаго боку падкрэсленнем стратэгічнага партнёрства дэмсіл будучай вольнай Беларусі з Польшай, з другого боку салідарнасці з боку уладаў Польшы для дэмакратычнага руху Беларусі. Гэта дата, якая з'яўляецца датай нашай сумеснай гісторыі. Гэта тое, што нас аб'ядноўвае сёння і ў будучыні. Одно з самых маштабных штучных збудаванняў у свеце. Кітайская плаціна 3 цясніны запавольвае абварочанне зямлі вакол сонца. Прынамсі, гэтак сцвярджаюць у НАСА. Плаціна зрушыла масу зямлі, тым самым яна павялічвае працягласць кожнага дня на планеце на 0,06 мікрасекунды. У даследаванні, аднак, падкрэсліваюць, каб стварыць у сотні хаця б одну дадатковую секунду, спатрэбіцца 16,5 мільёнаў такіх дамбаў. Іншыя навіны з усяго свету ў нашым аглядзе замежжа. Украіна не можа гарантаваць бяспекі сусветных лідараў, якія прыедуць у Маскву на парад 9 траўня, і не нясе адказнасці за тое, што адбываецца на расійскай тэрыторыі. З такім пасланнем да прадстаўнікоў усіх краінаў, якія збіраюцца на прапагандысцкае мерапрыемства Пуціна, звярнуўся Владзімір Зеленскі. Украінскі прэзідэнт таксама адмовіўся ад прапанаванага Расіяй 3-дзённага замірэння, ды гатовы замест гэтага адразу да 30 дзён спынення агню. У звязку з раптоўнымі праблемамі са здароўем пад пытаннем застаюцца візіты ў Маскву на парад 9 траўня прэзідэнта Сербіі Александра Вучыча і прэм'ер-міністра Славаччыны Роберта Фіца. Сёння ж галоўнае ўправленне выведкі ўкраіны збіла расійскі баявы самалёт Су-30 з залпам з марскога беспілотніку. Гэта першы такі выпадак у свеце. ЗША падрыхтавалі новыя эканамічныя санкцыі супраць Расіі. Паводле крыніцаў Reuters, яны закрануць банкаўскі і энергетычны сектар. Все добра разумеюць, што адзінае, што працуе, гэта энергетыка і астаткі, як кажуць, экспарта на захад. То есть не на захад, а ў свеце. То есть гэта мінералы і энергетыка. Мэта санкцыяў прымусіць Маскву да мірнага пагаднення з Украінаю. Рыторыка амерыканскай адміністрацыі ў бок Расіі заўважна змянілася на больш крытычную пасля падпісання паміж Кіевам і Вашынгтонам угоды пра карысныя выкапні. Ізраільскія знішчальнікі нанеслі ўдары па вайсковых аб'ектах у Сірыі. Выбухі гучалі ў ваколіцах Дар-А на поўдні краіны, а таксама ў Дамаску, Хаме і Лятакіі. Паводле ізраільскага прэм'ер-міністра, мэта атакі абараніць рэлігійную меншасць друзаў. За апошнія некалькі дзён у Сірыі на канфесійнай глебе загінула больш за 100 сірыйскіх друзаў. Варшаўская каманда «Легія» здабыла Кубак Польшчы па футболе. У фінале яна перамагла шчэцінскі клуб «Пагоня» з лікам 4-3. Свой унёсак у перамогу зрабіў і беларускі форвард «Легіі» Ілля Шкурын. Ён забіў гол у самым пачатку другога тайму. Ілля Шкурын у 2020 годзе выступіў супраць паслявыбарчага гвалту ў Беларусі і адмовіўся выступаць за нацыянальную зборную да змены ўлады. У сацыяльных сетках Дональда Трампа з'явілася згенераваная штучным інтэлектам выява амерыканскага прэзідэнта ў ролі папы. У пераважнай колькасці каментароў пад подпісам людзі выказваюць абурэнне з недарэчнасці гэтай публікацыі, ды пішуць, што яны пачуваюцца зняважанымі. Нядаўна ж Трамп заявіў, што ў яго няма фаварытаў сярод кандыдатаў на пасаду пантыфіка, ды пажартаваў, што сам гатовы зрабіцца новым папам. Уладзіслаў Корсак, Белсат. На берагах Нёмну зноў засіхацеў сапраўдны інжынерны цуд. Пасля маштабнай рэканструкцыі падвесны пешаходны мост у горадзе Масты, дарэчы, найдаўжэйшы ў Беларусі, зноў прыняў першых наведвальнікаў. Адкрыццё мосту азначылі ўрачыста з агнямі і фейерверкамі. Яго даўжыня складае 193 метры. Пасля абнаўлення мост не толькі зрабіўся бяспечным і мацнейшым. Адноўлены мост мае ночную падсветку з амаль 450 святлодыёдных лямпаў і шкляныя элементы паверхні, скрозь якія бачна рака. Рэканструкцыя доўжылася каля года, давялося амаль цалкам замяніць састарэлыя канструкцыі. Падвесны мост пабудавалі ў 1972 годзе, каб злучыць дзве часткі населенага пункту і адмовіцца ад перасоўвання чаўнамі. Вось дзе выбары сапраўднае свята, прынамсі, свята свабоды. У Аўстраліі адбылося галасаванне на парламенцкіх выбарах. Пасля падліку бальшыні галасоў перамагае левая працоўная партыя на чале з актуальным прэм'ерам гэтай краіны Энтані Элбанізам.
Назіральнікі звязваюць ягоную перамогу з рэакцыяй грамадства на абранне кансерватыўнага Дональда Трампа ў ЗША, а таксама ў цэлым з высокай актыўнасцю выбарнікаў. Балазе мясцовыя арганізатары наладзілі працэс так, каб галасаваць было зручна, нават калі вы ў гэты дзень адпачываеце на пляжы. У аб'ектыве на гэтым усё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале QR-код на вашых экранах. Заходзьце. А цяпер прапаную агляд самых цікавых публікацый з нашых сацыяльных сетак, а таксама інтэрнэт-старонкі Белсат онлайн вашай увазе. У Беларусі прысуд за карупцыю не заўсёды фінал. Часам гэта проста прыпынак перад новаю кіраўнічаю пасадаю. Скрасці кватэру, атрымаць тэрмін і праз год ужо зноў сядзець у кабінеце з таблічкаю «Дырэктар». Мае калегі са старонкі Белсат.ru прааналізавалі лёс тых, каго судзілі за мірныя пратэсты і за карупцыю. Былыя чыноўнікі, асуджаныя за хабары і махінацыі, вяртаюцца ў сістэму ці то праз калгас, ці наўпрост у дзяржаўныя кампаніі. Ім даруюць, вызваляюць датэрмінова, прызначаюць ізноў. Адныя кіруюць калгасамі, іншыя гандлёвымі цэнтрамі ці нават прамысловымі гігантамі. Суд, калонія, амністыя. І зноў у сістэме. Напрыклад, былы старшыня гомельскага гарвыканкаму Віктар Піліпец краў кватэры для сілавікоў і сяброў, а цяпер ён ужо намеснік дырэктара аўтамабільнага холдынгу. А што з тымі, хто адседзеў у турме за свае перакананні? Палітвязні ў изоляцыі, без працы, без права на жыццё ў сваёй краіне. Сістэма, якая лёгка даруе крадзеж, не даруе іншадумства. Падрабязнасці шукайце на нашым сайце ў матэрыяле «Надзеі вольнай». Зацяжная 4-гадзінная феерыя на сцэне сталічнага палацу спорту, якая называецца галоўнай падзеяй краіны, сёлета пераўтварылася ў сапраўдны спектакль застылых формаў, шаблонаў ды ідэалагічных рыфмаў. Замест святочнага драйву і творчага размаху дэжавю з мінулага, падфарбаваныя нотамі чырвона-зялёнага патрыятызму. Мая калега Тэса Анейда ацаніла галоўную музычную прэмію Беларусі. Заля, перапоўненая работнікамі гарвыканкамаў і прафсаюзаў, аказалася добра забытым мінулым. Усё тыя ж твары, тыя ж сцэнічныя прывіды і той жа вакальны чызкейк. З першых выхадаў артыстаў было зразумела. Сюжэт прадказальны, а фінал напісаны загадзя. Сялук, Булагава, Алешка – трыяда слупоў сцэнічнай палітыкі песні года. Кожная нота адпрацаваная, кожнае слова ўзгодненае, кожны фінал вядомы загадзя. Паводле музычнага крытыка Александра Чарнухі ідэалагічная стратэгія арганізатараў імпрэзы зразумелая. Песня года канчаткова замацавалася як галоўны карпаратыў дзяржапарату. Падрабязнасці шукайце на нашай старонцы belsat.eu. А вось у Вораўнаўскім раёне падчас ліквідацыі ляснога пажару ратавальнікі МНС заўважылі малое напалоханае ласяня. Яно апынулася ў агнявой пасцы і не змагло выбрацца само. Людзі хутка выцягнулі яго з лапаў стыхіі. Цяпер ласянём апякуецца мясцовае сельскагаспадарчае прадпрыемства, дзе жывёліна пройдзе рэабілітацыю. Кранальнае відэа можна паглядзець у шорцах нашага каналу на YouTube. Плачем. Такое можна ўбачыць толькі ў Флорыдзе, і толькі там гэта ўжо не сенсацыя, а амаль што будзённасць. На адной з трасаў у Джэксанвіле кіроўца заўважыў нешта ўражальнае. Проста на дарозе пасярод плыні аўтаў спакойна размясціўся велізарны алігатар. На дапамогу выклікалі прафесійнага лаўца, які без лішняй мітусні, як быццам бы гаворка ішла не пра драпежніка, а пра хатняга гадаванца, упэўнена злавіў рэптылію. Відэа можна паглядзець у Фейсбуку Белсату.
На гэтым у нас усё. Калі ласка, пастаўце лайк відэа, калі яшчэ не зрабілі гэтага. Для вас працаваў Алесь Залеўскі. Прыемнага ўсім вечара і да сустрэчы ў наступных эфірах.